Вітаю всіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вами Вольга Старасціна і навіны з будучыні. Твердо, упорно идти к этим целям. Лукашенко абвесціў план, як Беларусь мае скарыць свет. Апавядзём, на што зрабілі стаўку, а вы падумайце, ці зможаце ўпісацца ў гэты тренд. Только при такой стратегии возможен прорыв. Хто такі агент Цун-Цун, якому Лукашенко абавязаны жыццём? Апавядзём. Он внутром чует, что он там должен присутствовать. Любіце піцу? З намі зможаце праверыць свой густ. Вы прыхільнік вытанчанага смаку ці кулінарнага вычварэнства. Які час, такія і помнікі, што прыцягне турыстаў у самыя дэпрэсіўныя беларускія раёны і ці ў тое інвестуюць улады. Гэта аздобіць ваш дзень закаханых, вялікі памер, доўгае сцябло і палымяны бутон. Глядзіце выданне да канца. Раней краіны мерыліся боегалоўкамі, алімпійскімі медалямі, касмічнымі заваяваннямі, золатавалютнымі рэзервамі. Цяпер жа магутнасцю штучнага інтэлекту. Не спяшайцеся думаць, што мы адстаём. Неўзабаве і Беларусь пакажа свету сваё велізарнае дасягненне. Для гэтага Лукашенко паставіў перад інтэлектуальнай элітай краіны высокія мэты. І задача нумар 1 – ці рабіць лён даўгунец. Мы вынуждены бороться за свое место в новом высокотехнологичном мире. Каб агучыць план барацьбы, Лукашенко сабраў самыя разумныя галовы ў краіне, дактароў навук і прафесараў. Чтобы вы понимали остроту момента. Каму як не ім разумець, што месца Беларусі ў сучасным высокатэхналагічным свеце залежыць ад іхных дасягненняў. Искусственного интеллекта без вас быть не может. Навукоўцам было чым пахваліцца. Напрыклад, былы міністр абароны і дзяржаўны сакратар Савету бяспекі, а цяпер дырэктар Інстытуту дзяржаўнай службы акадэміі кіравання, прафесар Леонид Мальцев пахваліўся тым, што умее чытаць з паперкі. Напряженный ритм под вашим руководством позволил получить мне бесценный опыт. Гучалі і іншыя дасягненні. Мною разработаны технологии возделывания кормовых бобов. Але на бабах нанотэхналогіяў і штучнага інтэлекту не развіць. А, на што яны нам? Лукашенко, як заўсёды, скіраваў на правільны шлях. До чего дошел прогресс? Невиданных чудес. Мы будем возделывать лен. Лен в Беларуси сохранился исключительно, извините за нескромность, нынешнему президенту. Его не было как в России, как в других странах. І сапраўды, калі б не Лукашенко, як бы мы жылі даўгунцу не цярэбячы. Какой у вас там может быть долгунец и так далее? Навукоўцы задачу зразумелі. Благодарю вас от всей души. Уважаемый Александр Григорьевич, еще хочу раз поблагодарить вас. Разрешите выразить свою глубокую благодарность и признательность. Каторы год Лукашенко загадвае, а яны дзякуюць і не робяць. Лен – это будущее. Белорусы не понимают. А ён ужо 4-е дзесяцігоддзе цярэбіць і цярэбіць, цярэбіць і цярэбіць. Я не столько вижу, сколько чувствую, что наука, наконец, потихонечку начинает в этом направлении разворачиваться. Сабака, як вядома, найлепшы сябар чалавека. Але каб настолькі? Шмат каму падаюцца дзіўнаватымі стасункі Лукашэнкі і ягонага сабакі Умкі. Магчыма, гэта кітайскі ўплыў, а можа і нешта іншае. Давайце разбірацца. У Кітаі робіцца модным не з сям'ёй, а з сабакам адзначаць святы, запрашаць яго ў рэстаран, дзе стравы адмыслова адаптуюць да густу жывёліны. Ён моя роднасная душа, таму на святочныя вячэры я разам з добрым сябрам, і мы яму разам. Рэстараны і інтэрнэт-крамы прапановваць адмысловыя вячэры ды падарункавыя наборы для катоў і сабакаў. У Кітаі колькасць сем'яў з хатнімі жывёлінамі ўжо перавысіла колькасць сем'яў з нованароджанымі дзецьмі. Шмат хто нават называе сабакаў сваімі дзецьмі. На сённяшняй імпрэзе ўдзельнікі называліся як «мама Якульта» або «мама Нюню».
Ай ты, малыш. Няўжо і беларусам гэткую кітайскую моду хочуць прывіць, дэманструючы, што махнаты звер у лукашэнкаўскай сям'і роўны дзецям. І яго, і кулю нават аднолькава называюць. Да, и, кстати, его тоже малыш, да? Хітры Лукашенка хоча стварыць такое ўражанне. Насамрэч, Умка такі ж сямейнік, як і любы іншы з захоўнікаў цела Лукашэнкі. Ягонае заданне вынюхаць небяспеку. Таму і поўзае ён паўсюль, ды вынюхвае ўсё, да чаго дакранаецца дыктатар. Пошли, малыш. І таму дасюль, незважаючы на пытанні, Лукашенка так і не сказаў, адкуль у яго ўзяўся гэты пухнаты ахоўнік, выдрэсіраваны шукаць атруту і выбухоўку. Я посмотрю, что с вами будет. Дарэчы, Умка па-кітайску «цун-цун», што адзначае разумны, кемлівы. Гэта, уласна, і ёсць сапраўдная мянушка службовага сабакі Лукашэнкі. Пра што гадамі спрачаюцца беларусы? Культавая спрэчка, якая згушчанка лепшая, глыбоцкая ці рагачоўская, дранікі з мукою ці без, што смачнейшае, кефір ці ражанка. Не мы адны такія. Справа густа перарасла ў глобальны канфлікт. Ці можа ананас быць на піцы? Трэба змагацца за захаванне традыцыяў, пастанавілі ў брытанскай піцэрыі «Люпа піца». Ананас ні ў якім разе не мусіць быць на піцы. Каб адвучыць кліентаў ад гэтага спрэчнага дадатку, рэстаран не выключыў з меню гавайскую піцу, а ўсталяваў на яе шалёны кошт. На нашы грошы 400 рублёў. Цікава, што зрабілі б за такую шалёную цану піцы з уладальнікамі рэстарацыі, калі б яны жылі ў Беларусі. Прэм'ер Галоўчынка кажа, што ўрад ужо амаль прыдумаў формулу справядлівага цэнаўтварэння. Пры гэтым пакаранне за нібыта несправядлівае прыдумалі ўжо даўно. Але вернемся да піцы. На нашу думку, ананас абсалютна не пасуе. І, шчыра кажучы, мы нават не разумеем, чаму гэтая спрэчная камбінацыя існуе. Таму мы пастанавілі, калі людзі сапраўды гэтага хочуць, дык няхай залазяць у кішэні і выкладваюць 100 фунтаў за такую піцу. Навіну імгненна падхапіла мясцовая прэса, пасля чаго ананасавая спрэчка набыла глобальны маштаб. Але, як ні дзіўна, на радзіме піцы ўжыванне ананасу не лічаць апаганьваннем кулінарнай традыцыі. Я не супраць піцы з ананасам, але ўсё залежыць ад таго, як яе прыгатаваць і як падабраць інгрэдыенты. Калі зрабіць гэта правільна ў гастранамічным стылі, можа атрымацца нават нешта цікавае. Але калі проста пакласці ананас на піцу без усялякага сэнсу, тады я катэгарычна супраць. Дарэчы, у Вялікабрытаніі нават правялі апытанне грамадскай думкі. 50% брытанцаў любяць ананас на піцы, а 20% яго проста ненавідзяць. Я асабіста, калі ем піцу, дык толькі з ананасам. Іншых гатункаў не прызнаю. А што любіце вы? Напішыце ў каментарах. А калі проста любіце паесці, то пастаўце лайк пад відэа. Калі глядзіце нас на ютубе, і для вас гэта бяспечна. А на будучыню хацелася б, каб людзі спрачаліся толькі з такіх нагодаў. У Беларусі нямала так званых дэпрэсіўных раёнаў, дзе адсутнічаюць прадпрыемствы і турысты не едуць, бо няма чаго глядзець. Але цяпер славутасці можна стварыць і хутка, і нядорага. Галоўнае – фантазія. Прыклад паказалі ў Калумбіі, дзе адкрылі самую вялікую ў свеце надрукаваную на 3D-прынтары статую Лацінскай Амерыкі Хрыстос Пайса. Яе стварылі больш чым з 1500 дэталяў. Галоўная мэта праекту – прыцягненне турыстаў. Мы пастанавілі надзець на яе понча, традыцыйную вопратку, дадаць кар'ель, калумбійскую маленькую скураную сумку. А таксама мы скарысталі жоўты, сіні і чырвоны колеры, што сімвалізуюць сцяг Калумбіі. А ў нас паўсюль чырвоны і зялёны. У цяперашняй Беларусі, як некалі ў СССР, мастацтва стала тыпавым. Аднолькавы мурал аднолькава урачыста адкрылі ў 15 гарадах краіны. Человек попадает в любой незнакомый город, но чувствует себя в нем как дома. До какой нелепости доходили наши предки. Они мучились над каждым архитектурным проектом. А теперь... Пакуль прыгонныя БРСМаўцы адкрывалі муралы, прыгонныя чыноўнікі і бюджэтнікі урачыста адкрывалі, што б не трапілася. Напрыклад, у горадні разлікова-даведачны цэнтр. А з гэткаю помпою мост праз роў. І на Гомельшчыне святкавалі заканчэнне капрамонту моста. А
А ў Мядзельскім раёне без чыноўнікаў, сцягоў і шароў не запрацавала б лінія вытворчасці сыру з плесняю. Грандыёзнае адкрыццё зладзілі чыноўнікі з Маларыты. Там пад акампанемент аркестру адкрылі лаўку. Сама Качанова, старшыня Савету Рэспублікі, перарэзала чырвоную стужку ў бараўлянскім цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. Ну а Лукашенко абяцае ўвесь свет здзівіць. Адкрыць у пачатку траўня міжнародны выставачны цэнтр у Менску. Вы уже не будете кричать, что мы там лапотники. Неўзабаве дзень закаханых. І нехто ўжо паклапаціўся пра тое, каб ён стаў для вас асаблівым, поўным прыемных эмоцыяў і незабыўных момантаў. Засталося толькі скарыстацца гэтай магчымасцю. Кветкі – найвялікшая прыемнасць і аздоба любога свята. Сапраўдны сімвал пачуццяў. Мільёны ружаў з сонечнага Эквадору едуць у гэтыя хвіліны ў розныя куткі свету. ЗША, Аўстралію, Еўропу і нават Сібір. Безумоўна, эквадорская ружа найлепшая ў свеце. Кажу гэтак праз яе памер, даўжыню сцябла і велічыню бутона. Гэта найбуйнейшая ружа ў свеце. Гэта звязана з тым, што расце яна на некалькі тысяч метраў вышэй за ўзровень мора. Летась у свет разляцелася 26 тысяч тонаў гэтых прыгажунь. Гэта прыкладна 5 мільярдаў ружаў. А сёлета Эквадор высылае яшчэ больш сваіх каралеўскіх кветак. Так што, калі ў гэтым годзе вам падораць ружу, ведайце, яна магла прайсці доўгі шлях з эквадорскіх горных схілаў, каб стаць часткай вашай гісторыі кахання. І хто ведае, магчыма, менавіта гэтая ружа прынясе вам асаблівае цяпло і усмешку ў дзень святога Валянціна. Гаспадарства, насамрэч, наступным тыдні ажно 3 мегаважныя даты. У сераду – мой дзень народзінаў. Праз 2 дні – дзень закаханых. А яшчэ праз 2 дні мы зноў з вамі сустрэнемся. Бывайце шчаслівыя!